Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, дарагія сябры. Вот сёння першы летні дзень, і вы бачыце, у нас такі прыгожы інтэр'ер, амаль на даху нацыянальнай бібліятэкі. Ва ўсякім разе, гэта яшчэ адзін від нашага галоўнага кнігасховішча. Сённяшні мой суразмоўца упэўнены, ваенна-патрыятычнае выхаванне – гэта перш за ўсё патрыятычнае выхаванне беларуса для Беларусі. Асновы беларускага патрыятызму ў веданні таго багацця, культуры, традыцыі, звычаяў, якія жывілі наш народ, не далі яму загінуць у зброчныя стагоддзі прыгнёту. У нас у гасцях краязнаўца, педагог Вітольд Ермалёнак. Вітаю, Вітольд Антонович. Дякую. Вітольд Ермалёнак, краязнаўца, педагог. Нарадзіўся на Браслаўшчыне, скончыў Гродзенскі дзяржаўны універсітэт імя Янкі Купалы. Мой суразмоўца, настаўнік гісторыі, стваральнік 4 музеяў у сярэдняй школе нумар 3 горада Мёры, кіраўнік археолага краязнаўчага клуба «Арганаўты мінулага». Вітольд Ермалёнак, аўтар амаль 5000 публікацый у друку, адзін з аўтараў кніг «Памяць Мёрскага, Браслаўскага, Глыбоцкага раёнаў», артыкулаў беларускай энцыклапедыі, энцыклапедыі гісторыі Беларусі. Свет пабачылі і ўласныя кнігі краязнаўцы «Цярністы шлях паўстанца-скульптара», «Чароўных вандровак пярсцёнкі», «Паляўнічыя за таямніцамі». Асноўныя кірункі даследавання – археалогія, этнаграфія, генеалогія, нумізматыка, архітэктура Мёршчыны і суседніх рэгіёнаў. Вітольд Ермалёнак распрацаваў некалькі турыстычных маршрутаў па родных мясцінах. Мой суразмоўца, лаўрэат шэрагу дзяржаўных узнагарод, у тым ліку прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне. Вітольд Антонович, вось вельмі прыемна з вами сёння сустрэцца. Я памятаю тыя далёкія 80-е гады мінулага стагоддзя, калі я ўпершыню прыехаў у вашу школу, калі ўпершыню пабачыў у маленькім пакойчыку вашы каштоўныя экспанаты. І я памятаю нават такі выпадак, што на пачатку не ўсе ў школе ўхвалялі, так сказаць, ваш занятак, і давялося нават нейкім чынам спрыяць таму, каб усё-такі павярнуліся тварам да таго, што вы робіце. А робіце вы вялікую справу. Ваше выказванне, з якога мы пачалі, ваенна-патрыятычнае выхаванне, гэта перш за ўсё патрыятычнае выхаванне беларуса для Беларусі. Як вот сённяшняй школе ажыццяўляецца вот гэтае ваше выказванне? Сапраўды шмат робіцца мерапрыемстваў, самая розная кшталту. Але перш за ўсё уплыў гэта апошняя вайна. Падзеі апошняй вайны, вот на што ставіцца асноўнае. Тым больш, што зараз 75-годдзе вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. 8 гадоў пачатак Другой светнай вайны, потым будзе заканчэнне 75 гадоў вайны. Вот это у нас на першым плане ёсць. Но патрыятызм – это больш шырокае паняцце. Это не только апошняя вайна, бо патрыятызм, як вы сказалі, я ўвесь час падкрэсліў, это навогул наша гісторыя і спадчына, это наша культура, перш за ўсё, нашы дасягненні. Я говорю, наш славуты земляк Чеслав Сіпойчык і стварыў першы ў свеце музей Францыску Скарыну ў Лондоне, далёка ад Беларусі. А ён сказаў: «Бог, бацькі, бацькаўшчына». Гэта сапраўдны патрыятызм. Вот менавіта вот на гэта надо рабіць накірунак, то, што я і раблю. І краязнаўства, яно адрозніваецца тым, што яно ахоплівае усе перыяды гісторыі. Гэта не толькі адна вузкая тэма, а ўсё. І гэта выхоўваюць. Менавіта кожны маленькі каменьчык можа выхаваць павагу, цікавасць людзей да сваёй зямлі і гатоўнасць яе абараняць. Калі ён будзе любіць сваю зямлю, ён будзе абараняць. Это прыкмета. Ну вось тут на стале і каштоўныя экспанаты, і кнігі вами напісаны. Вось вы кажаце, мы не Кракаў і не Масква, а правінцыя, якая заўсёды была далёка ад вялікіх культурных цэнтраў, але пры гэтым на нашай зямлі знаходзім рарытэты. У шэрагу дзяржаўных музеяў няма такіх экспанатаў, нам ёсць чым ганарыцца. Вашы словы? Так, мае, і я заўсёды гэта падкрэсліў, калі праводжу экскурсіі. Сапраўды, самі падумайце, у нас не было на Дзісеншчыне, на тэрыторыі сучаснага раёна нават сярэдняй адукацыі. У нас былі толькі пачатковая адукацыя.
про касцёлах, про церкву, церковно-прыходскія школы, народнае вучылішча ў пачатку стагоддзя, і ў Дзесне была няпоўная гімназія. Першая сярэдняя гімназія стварана была пры Польшчы, то есть 22 годзе толькі. Але мы находзім, вот узяць эту книжку, 1778 год гродзенскае выданне. Унікальная рэч. Гэта вучні вы казалі на гарышчы знайшлі? Это на гарышча, у вёсцы Блажкі. Но самое главное не только знайсці рэч, а далей гісторыя. Вот адкуль такая могла брацца ў вёсцы Блажка, такая книжка, адкуль? Потому что там няма маёнтка, разумела, что тадзе былі маёнткі, а тут вёска. І потым, калі я ўжо вывучаў дакументы Мёрзскага касцёла, аказалось, што яна была з Мёрзскага касцёла. В Мёрзскім касцёле яна захоўвалася, ну, напэўна, той пары, пакуль яго не перадалі пад Зернісховіч, быў такія часы. Ну, вось я гляжу, така сама вот вельмі цікавы экспанат. Гэта, напэўна, манета вельмі старажытная, так? Так, это апошняя наша, яшчэ говорится, цёпленькая знаходка. Ну, яна цёпленькая зараз і пад сонцам, і ўвогуле цёпленькая ад глыбіні стагоддзяў. Да, таму што гэта рымская манета імператара Максіміна, першая фракійца, 236 год нашай эры. Унікальная тым, што Мёршчына – это не Італія і не Прычарнамор'е. Далёка-далёка і па стагоддзях, і па адлегласці. А мы находзім, это ўжо трэцяя ў нашым музеі, будзе манета знойдзена на тэрыторыі Мёршчыны. Выпадкова яна была знойдзена, і мы яе набылі ў музей. Для нас это уникально. И это подтверждает, что наш центр сусвету, Мёрзский район. Як, скажыце, зацікавіць школьнікаў гісторыяй пошукавай справай? Наколькі яны сённяшнія, вось, адарваўшыся ад гаджэтаў, тэлефонаў мабільных, ідуць у гісторыю, ідуць у пошук гістарычных артефактаў? Конечно, цяпер яны ідуць цяжэй. Цяжэй, таму што, зразумела, сучасная тэхніка, камп'ютары, гульні адрываюць іх ад справы. Але нягледзячы на это, у нас заўсёды ёсць грона гурткоўцаў, кола гурткоўцаў ва ўсе часы. Вот ужо ў гуртку будет 43 гады. Притым это не только выдатнікі, которые добра вучацца, але вот у апошнія гурткі ў мяне ёсць вучні, которые, ну, зусім блага, няма цікавасці да вучобы. Але тут яны на першым месцы, і самае галоўнае, яны выкарыстоўваюць зараз тэхніку. Это яны, вот показываю монету на вызначэнне, яны тут же находят у сваіх мабільных приложениях вывучение этих монет, вывучение этих рэчаў. То есть им тэхніка сейчас дапамагае. Вот, і яны сполучаюць. Ну, скажите, вот з ваших былых вучняў, гурткоўцаў вышлі прафесійныя гісторыкі, людзі, якія цікавяцца і па сённяшні дзень гісторыяй, вось, як навукай, як краязнаўцы, якія, так сказаць, вывучаюць гісторыю свайго краю. Ну, видите, как быть краязнаўцам, калі говорить, это трэба, я говорю, Божие наканаванне. Это значит, это провід Божий павінен асвяціць. Вот як мне асвяціў, я это не змяніў это наканаванне. Вучням гэта цяжэй, это надо нарадзіцца ім. Ёсць розныя абстаяны. Вот апошні вучень, апошні майго выпуска 2014 года, Ігор Кондратович. Закончу БДУ, ІСТФАК. Зараз закончу магістратуру. Ну, зноў жа, ён бы пайшоў бы замяніў мяне. Но ў школе няма месца краязнаўства. Ён павінен дакладаць гісторыю, а гісторыкам урокаў няма. Праблема тым, што краязнаўца не аплочваецца як занятак. А это, я лічу, вельмі адмоўна сказваецца на этом, таму што краязнаўца работа павінна аплочвацца. Віталій Антонович, ну вось сёння у нас распаўсюджаны турызм і прыязджаюць умёры, і у тым ліку замежнікі, заходзяць да вас у школу. Што іх цікавіць? Што цікавіць турыстаў паглядзець у школьных музеях, шэраг музеяў, якія вы стварылі? Па-першае, я гляджу, хто прыязджаюць. Калі прыязджаюць з Расіі, я паказваю рэчы, которые будуць цікавымі для гэтай тэрыторыі. Калі з Польшы, конечно, я паказваю вось гэтую рэч, куды еду спецыяльна часта глядзець экскурсіі. Это люстэрка Эміліі Плятар, 200 гадоў беларускай Жанны д'Арк. Все лишь поляки сваім, латышы сваей, але менавіта яна запісвала перед паўстаннем беларускі фальклор. І, напэўна, эта люстэрка стаяла ў сваіх сваякоў, бо там мы нашли, дзе жылі плятары, это вёска Лужкі. Калі прыязджаюць шведы, у нас ёсць рэчы са Швецыі. Калі прыязджаюць з Ізраіля, у нас ёсць унікальныя рэчы менавіта яўрэйскага народа, які жыў у мёрах. Вот. Калі прыязджаюць
из Норвегии, у нас есть из Норвегии, даже из Мозамбика, с Африки приезжала студентка для нас, и мы навод из Африки показали рис Мозамбика. Монета, правда, но, говорю, я не бачу. Намёрщине Ну, і намерщення, але вона була в експозиції у нас. Ну, я достаю з запасних фондів. От монета, яка була ще під час португальської окупації, колонії Мозамбіка, і вона вже не бачила, вона молода студентка. Для було цікаво. А сами вы ходите со школьниками, як и ранее, у походы? Ну, это без этого немагчыма. Вот эти маршруты, которые тут есть, Шарона вандроўкі, мы распрацавалі, можем написать 4 книги. Вот это первая книга по этих маршрутах, которые мы склали. Вот самый великий, это «Версионных войны 12 года». 320 километров, 4 района охопливая. Вот, будет, плануемся. Ну и дякуючи вот менавіта паходам, мы знаходим новое, то, что невядома науцы. Потому что ученых мало в Беларуси. Я не могу поспеть у кожны куточек Беларуси. А дякуючи краязнаўцам, мы, вот як это вот, например, покажу, это уникальная речь, которая ученым была невядома. Вы знову уже нашли мои дети, потеи на колесе, з вёскі Чэрэсы, каб яна не сказала, потому что ей передал это дядуля. Я бы сам не ведал бы такую речь. Эта речь называется предмет вясковая шептуна. Чараўніка. Да, это знімаць вока. Калі зводчылі чалавека, баліць голова, або жывёла, карова перестала даваць малака, наш льецца сюда вода, и робится замова. И это, как говорится, як рукой займаешься того. Ну и при этом разные типы. Вот коли достаточно было это одной этой речи, а потом появились новые типы. Вот я своей матери 94 года рассказал про эту речь, а у нас твоего прадзядуля есть такая речь, только уже тип есть зусім іншы. Но это кола, головный символ, это повинна быть кола драўляная, это корень зросшийся, праз якое льюсь воду. Часто вот знову же, когда я записывал вспомину, оказывается, лить воду можно так, можно праз вуголле, можно праз клямку нават. По значению вядомой нашей даследчицы язычніцтва Ирины Климкович, вот, и Людмила Дучиц, и они впершыню такое стрелись у нас. А как мы не знайшли? Ну, невядома, калі это было падкрыта. Вітольд Антонович, я памятаю, першы раз, калі мы сустрэліся, вы много мне цікавага показывали, рассказывали, и я сказал, что чаму вы про гэта не пишете, а вы сказали, что ну я в Мёрзкай газете друкую артыкулы, а цяпер я гляжу, все-таки пайшлі далей, и не толькі у Мёрзкай газете, тут яе, дарэчы, нема, а вось выйшлі кніжкі. Я вот выдаю свою газету, Мёрзкая даўніна таксама. Вот это по гісторыі наша музея. Она выдается, и наши знаходки, наши досягнения, новые открытия и новое доследование. Вот они раз в месяц выходят на 14 сторонках, уже 8 год. Вот 100 номеров будет практически зараз. Вот это. Ну, а книжки, конечно, это больше важно, оставить по себе память. Ну, у меня великие планы, но они упираются зараз в финансы. Разумеете, выдать книжку, это теперь дорого. Ну что ж, я думаю, что хай планы ваши сбудутся. Наша такая пытанка, якую мы прапаноўваем усім гасцям нашай праграмы. Што для вас значыць патрыятызм? Часткова вы пра гэта гаварылі, але вот больш канцэнтравана. Ну, я сказал уже, Бог, бацькі, бацькаў, что это галоўна. Если ты будешь любить бацькоў, будешь любить и саму радзіму, свой край. Замілаванне ў тебе будет да ўсяго в этом крае. Дзякуй. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Я ўсім говорю, что читайте Караткевич. Это сапраўдны, который выхоўваюць кнігі, яго выхоўваюць патрыятызм. Ну, цяпер з'явілася шмат пісьменнікаў менавіта. И Владимир Орлов, ну, можно их бясконца пералічыць. Краязнаўчую літаратуру, потому что цікава, перш за ўсё, людям там, где нарадзіўся, у сваім краі, прачытаць пра сваё. А што зараз чытаеце? Апошняе Алексеевич читаю, выданне апошняе. Потому что не доходил час до яе и читаю Алексеевич. А ваш любимый белорусский письменник? Я сказал, Владимир Караткевич. А что для вас белорусская мова? Ну, это жыццё маё, потому что я родился тады, калі яшчэ моя сям'я і навакольная усе размаўлялі ў вёсцы па-беларуску.
Тым больш я на Браслаўшчыне радзіўся, а там менавіта спалучэнне дыялектаў. Насколько багатая мова, вот одна из моих задумаў напісаць слоўнік маёй маці. Што ж, Віталій Антонович, ну вельмі прыемна мне было з вами праз столькі гадоў сустрэцца. Дзякую, што вы прыехалі ў Мінск. Я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшні мой госць, суразмоўца, краязнаўца, педагог, змёршчыны Вітольд Антонович Ермалёнак. Усяго найлепшага, да пабачэння.